Zdrowaś Maryja, co się do tronu Twojego wzbija, ratuj nas, Matko, zdrowaś Maryja. Strona 9. Арханёл Божий Габрыэль послан до Панны Марыі з маестату Труйцы Świętej, так справовал посельство к ней. Zdrowaś Panno, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Panno, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skloniła, jako Panna świątobliwa. Zasmuciła się tej mowy, nic nie rzekła aniołowi. Ale poseł z wysokości napełnion boskiej mądrości, rzekł jej: nie bój się, Maryjo, najszczęśliwszaś Panno mila, znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Chrystus, przychodząc na świat, mówi: Oto idę, abym spełniał wolę Twoją, Boże. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу, перажываючы урачыстасць Звеставання Пана. Касцёл сёння азначае таямніцу ўцелаўлення Божага Сына асобным святам перад Божым нараджэннем за 9 месяцаў. Сёння таксама дзень святасці жыцця, калі дзякуем за наше жыццё, за тое, што мы прыйшлі ў гэты свет, каб спаўняць Божую волю, выконваць яго наказы, жывучы запаведзей любоўю. Сёння таксама Касцёл заахвочвае нас да гэтай духоўнай адопцыі, малітвы за ненароджанае дзіця, якому пагражае небяспека смерці. Таму асаблівы спосаб сёння можам далучыцца да гэтай асаблівай малітвы за адно ненароджанае дзіця, каб у такі спосаб маліцца і дзякаваць Богу за дар новага жыцця. Падчас гэтай святой імшы я малюся за памерлых сям'і Андрыловіч, за памерлую Галіну, трэцюю гадавіну ад яе смерці, за памерлага Казіміра ў 18 гадавіну ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб жыццё вечнае ў Валадарстве Нябесным. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, z Twojej woli, w łonie Maryi Dziewicy odwieczne Słowo przyjęło ludzkie ciało. Spraw, abyśmy, wyznając, że nasz Odkupiciel jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, zasłużyli na udział w Jego boskiej naturze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана, Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхлані, ці высока ўгары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям? Дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу. Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль, што значыць «Бог з намі». Гэта Слова Божае. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałem. Складалась ofiary krwawej ani plodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem: Oto przychodzę. W zwoju księgi jest o mnie napisane: Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Справедливости Твоей не крылем в глębi serca, głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Хрыстус прыходзіць на свет і кажа: Ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне усеспаленне, і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: Вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: Ахвяраў і прынашэнняў, і ўсеспаленняў, і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўспадабаў. Пасля ён сказаў: Вось іду, каб выканаць волю тваю, адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Хвала Тобі, Крулю веков. Слово стало щенчалым и замешкало między nami, i widzieliśmy Jego chwałę. Chwała Tobie, Królu wieków. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Chwała Tobie, Panie. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім, і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы Сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца. А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на шостым месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, сёння мы трошкі перапыняем атмасферу Вялікага посту, які перажываем, каб адзначыць адну з найважнейшых падзей у гісторыі збаўлення. За 9 месяцаў да Божага нараджэння, на пачатку святой імшы узгадаў, мы адзначаем урачыстасць сёння Звеставання Найсвяцейшай Панне Марыі. І цэнтральная тэма сённяшняй урачыстасці — падзея Богаўцелаўлення. Езус Хрыстус, Божы Сын, прынімае чалавечае цела і становіцца чалавекам. Бог, выконваючы свае адвечныя планы, выбраў Марыю, каб яна стала маці Божага Сына. І сённяшняя літургія слова паказвае нам рэзкі кантраст паміж верай і нявер'ем, даверам і сумненнем. Ахаз, кароль Юды, знаходзіцца на мяжы краху з-за небяспекі, у якой апынулася яго каралеўства. Ісая прарочыць яму: «Будзь спакойны, не бойся». Это добрыя словы, але Ахазу патрэбна нешта канкрэтнае: вайсковыя сілы, ваенныя саюзы, каб уратаваць каралеўства і сваю пасаду. Ён кажа: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Але ў глыбіні душы ён проста не верыць. Ён сумняваецца, што Бог можа спыніць надыход варожых войскаў. Таму прарок Ісая пытаецца: «Ці мала табе стамляць людзей, што стамляеш і Бога майго?» І гэтае пытанне тычыцца не толькі самога Ахаза. Ва ўсёй Бібліі, пачынаючы з кнігі Быцця, мы знаходзім шмат прыкладаў людзей, якія не вераць, што Бог паклапоціцца пра іх. Кароль Ахаз таксама не верыць, што Бог можа спыніць нашэсце ворага, што Бог дасць яму мужнасць і сілы, каб змагацца за свой народ і абараняць яго. Аднак Пан ідзе яшчэ далей у сваіх абяцаннях. «Вось дзева зачне і народзіць сына і дасць яму імя Эмануэль, што значыць Бог з намі». І нягледзячы на тое, што непасрэдным выкананнем гэтага прароцтва здавалася нараджэнне сына караля Ахаза, праведнага Эзекіі, Бог задумаў нешта непараўнальна большае. Чыстая дзева, імя якой Марыя, народзіць сына, які сапраўды будзе Эмануэлем, Богам з намі. У адрозненне ад Ахаза, Марыя не знясільвае і не выпрабоўвае Бога. Яна з верай і даверам адказвае на вестку анёла. Яна пытаецца, як гэта адбудзецца, як гэта ажыццявіцца, але калі анёл запэўнівае яе, што ў Бога няма нічога немагчымага, яна проста кажа: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». Нам цяжка мець такую веру і давер, якія мелі Марыя, але нельга забывацца, што Бог ужо зрабіў для нас немагчымае. Ён паслаў нам Эмануэля, таго, хто стаў чалавекам, каб збавіць нас ад нашых грахоў і быць з намі ўсю вечнасць. Бог прамаўляе да нас рознымі спосабамі. Ён можа зрабіць гэта і праз анёла, але часцей за ўсё ён выкарыстоўвае жыццёвыя падзеі і іншага чалавека, нават таго, хто не павінен гэтага ўсведамляць. Марыя адказала анёлу Габрэлю, які абвясціў добрую вестку, адным словам. І такім чынам яна прычынілася да змены лёсу ўсяго свету. Ці можам мы таксама чуць голас Бога ў нашым штодзённым жыцці? Ці гатовыя мы адказаць, як Марыя: «Няхай мне станецца паводле твайго слова»? Калі так, то гэта спосаб зрабіць свет больш гуманным, абвяшчаючы добрую навіну сваім жыццём. Назарэт — месца, у якім адбылася гэта значная для ўсяго свету падзея. Гэта ў пэўным сэнсе вобраз нашага сэрца. Наша сэрца можа нагадваць нам пра Назарэт, дзе засталася Марыя. Гэта значыць месца цішыні, месца засяроджанасці, паглыблення ў сябе, адкрыцця на Божае натхненне. Месца унутранага і глыбокага дыялогу з самім Богам. Можам сказаць, своеасаблівы рай на зямлі, дзе чалавек ходзіць з Богам і размаўляе з ім. Такі Назарэт з'яўляецца месцам, якое прымае Езуса і дзе ён сам жыве. Аднак наша сэрца можа нагадваць нам і іншы Назарэт, вядомы са старонак таго ж Евангеля паводле Лукі, Назарэт, які адкідае Езуса і нават выганяе яго за свае брамы, які прагне яго смерці. Які Назарэт сёння бліжэйшы да мяне? Варта адказаць сабе на гэтае пытанне сёння. Сучасны свет здаецца больш падобным да гэтага другога Назарэта, які адмаўляецца ад Бога, адмаўляецца ад Божых наказаў, пасягаючы на самы цэнны дар, які чалавек атрымоўвае ад Бога, дар жыцця. Таму як адказ на сучасную тэндэнцыю павярхоўнага аднясення да зачатага жыцця сёння Касцёл адзначае Дзень святасці жыцця і распачынае дзевяцімесячную навенну малітвы за ненароджаных дзяцей, нагадваючы свету, што жыццё чалавека святое, а воля Божая, яна неспасціжная. Ён чакае ад нас веры і даверу. Як і Марыя не зразумела, але сказала: «Няхай мне станецца паводле твайго слова». Часам у нашым жыцці будуць такія сітуацыі, калі мы павінны будзем сказаць Езу: «Я не разумею, але ўсё роўна давяраю табе». Сённяшняе Божае Слово нагадвае нам пра вялікую любоў Бога. Ён дае нам свайго Сына, каб выратаваць нас ад цемры жыцця, ад нашых грахоў і даць нам новае жыццё. Удзельнічаючы ў сённяшняй Эўхарыстыі, будзем дзякаваць Пану Богу за дар вечнага жыцця, які Ён умацоўвае ў нас гэтым сакраментам. Але просім таксама, каб мы ўмелі уцелаўляць Божае Слово ў сваім жыцці, як Марыя. Бо кожны, хто слухае Божае Слово і выконвае яго, гэта моя маці і сястра і брат, кажа сам Хрыстус. Узіраючыся ў Найсвяцейшую Маці, зробім яе апякункай нашых жыццёвых выбараў. Няхай усё ў нашым жыцці падпарадкоўваецца Божай волі. Памятаем таксама, што Слова сталася целам, а значыць, стала вельмі канкрэтным. Слова прыняло постаць чалавека. Бог стаў чалавекам і ніколі не пераставаў быць чалавекам. Таму ўсё, што мы зрабілі для аднаго з гэтых меншых братоў, мы зрабілі для Хрыста. У сённяшнім Евангелі Бог кажа нам: Дух Святы сыдзе на цябе». Разам з Марыяй будзем услухоўвацца ў гэтае абяцанне. Будзем прасіць Бога аб ласцы моцнага даверу яму. Для Бога няма нічога немагчымага. Няхай Бог пазбавіць нас страху, а Марыя, наша маці, Навучыць нас згаджацца з Яго воляй, нават калі мы яе па-чалавечы не разумеем. Няхай Святы Дух будзе побач з намі, каб мы былі годнымі сведкамі і абаронцамі Хрыста і Яго Евангелля ў свеце і заўсёды стаялі на баку цывілізацыі жыцця. Амен. Падчас вызнання веры, якое за хвіліну супольна прамовім на словы i za sprawą Ducha Świętego, uсе staniem na koleni. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzianych i niewidzianych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości. Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego. Również za nas pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych. Ва ўрачыстасць звеставання Пана з даверам узнясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён усяму свету абвяшчаў таямніцу уцелаўлення Божага Сына. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за тых, хто бярэ на сябе абавязак духоўнага усынаўлення зачатага дзіцяці, каб Панна Марыя дапамагала ім трываць у малітве. Цябе просім. Молімся за маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб, як Марыя, яны усведамлялі, што носяць пад сэрцам Божы дар і былі ўдзячныя Пану Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб у іх панавала атмасфера святой сям'і з Назарэта. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб міры, супакоі ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за памерлую Галіну і Казіміра з сям'і Андрыловіч, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой імшы, каб мы часта дзякавалі Богу за дар жыцця і веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты даў нам свайго Сына як Збавіцеля. Выслухай нашыя просьбы і падтрымай Тваёй ласкай на шляху да нябеснай Айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. До Назарету, где ей дом, з облаку прибыл Божий гость, и przed Марией кланя się, Божий посланец Габриэль. Поздравлена бądź, Ciebie kiedyś prosił Bóg, Zechciej matką Jego być. Jezusowi daj swój dom, pozdrowiona bądź. Ciebie kiedyś prosił Bóg, zechciej matką Jego być. Jezusowi daj swój dom. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, wcielenie Twojego Syna dało początek Kościołowi. Przyjmij Jego dary i spraw, aby w tę uroczystość z radością sprawował eucharystyczne misterium. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący i Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niebieski posłaniec zwiastował Maryi Panie, że dla naszego zbawienia Twój Syn narodzi się wśród ludzi. Najświętsza Dziewica przyjęła z wiarą Twoje słowo. Przez tajemnicze działanie Ducha Świętego poczęła Syna i z miłością go nosiła w niepokalanym lonie. On spełni obietnice dane Izraelowi i objawił się narodom jako oczekiwany Zbawiciel. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy dzień, w którym Twój Syn jednorodzony przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich, I ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest to bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Chwalę. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twoje lasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważa na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Duchem całym wielbię Pana, Boga Zbawcę jedynego, bo w Nim samym odnajduję wszystką radość życia mego. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Wielbień Бог chciał wyjrzeć z nieba na swą sługę uniżoną, by mnie odtąd wszyscy ludzie mogli zwać błogosławioną. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Sprawił we mnie wielkie dzieła w swej dobroci niepojętej. On wszechmocny, On najwyższy, On sam jeden zawsze święty. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym ciałem, chwalmy Go na wieki. Witaj, gwiazdo morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios bloga. Ty coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas pokoju, odmień Ewy prawo. Winnych wyzwól z więzów, ślepym przywróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie laski. Okażeś jest matką, wzrusz modlami swymi tego, co. Kto Twym Synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy, daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, daj Jezusa mieć z Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi plenie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący, nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam miłość. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący, nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam miłość. Dzięki. Składamy dzięki, o Wszechmogący, nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam siebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący, nasz Królu w niebie. Módlmy się. Boże, przez ten sakrament utwierdź w naszych sercach prawdziwą wiarę, abyśmy, wyznając, że Syn Maryi Dziewicy jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, mocą Jego zmartwychwstania mogli dojść do wiekuistej radości przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Бажане духоўнае усынаўленне ненароджанага дзіцяці — гэта малітва за дзіця, якому пагражае небяспека смерці яшчэ да яго нараджэння. І каб духоўна усынавіць ненароджанае дзіцятка, дастаткова толькі ўзяць на сябе пастанову маліцца за дзіця і за яго бацькоў на працягу 9 месяцаў. Духоўнае усынаўленне не патрабуе шмат часу, бо складаецца з кароткай адмысловай малітвы і адной таямніцы ружанца кожнага дня. Хто б хацеў бы далучыцца да гэтай малітвы, запрашаем усіх далучыцца. Пры выхадзе з касцёла на століку ёсць гэтыя улёткі, на якіх размешчана гэтая малітва, штодзённая малітва. Можна далучыцца, можна ўзяць, каб сапраўды маліцца і далучыцца да гэтага духоўнага усынаўлення. На сённяшні дзень з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej, cześć. Спевай, земля, цала hołd śpieszcie nieść. Ten, co stworzył świat wspaniały, w niej swą matkę czcił. Jego ręce piastowały, gdy dziecięciem był. Jego ręce piastowały, gdy dziecięciem był. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowa.